камбэк Ціхановскага, мяркуючы па таму, што зараз адбываецца, гэта правал? Тут з аднаго боку хочацца карэктна неяк выказвацца. Не, глядзі, па-чалавечы, мы все вельмі рады, што чалавека дасталі з катавальні. Наконт таго, што ён уже тэхнічна рабіў як палітык слэш-актывіст, вось тут ёсць пра што разважаць. Тут ёсць пра што разважаць, і не ведаю, ці ён сам такі ўпарты, ці не паспелі яго пракансультаваць, што ты, Сергей, трошкі вось усё ж такі прыйдзі ў сябе, там што зразумела, ён выскачыў на адрэналіне, вось. І тут, можа, ён не паслухаў, можа, яму не паспелі ўкласці ў галаву, што ты астынь, супакойся, адэкватна болей-меней ацані сітуацыю, таму што, канешне, калі ён у Варшаве там у адзін з першых дзён выходзіў на мітынг, што вы такія панурыя, невясёлыя, твары за маскамі. Было вельмі не міла. Гэта абсалютна ён не трапляў, і гэта ў многіх выклікала непаразуменне і расчараванне. Ці потым гэта заяўка там праз 3 тыдні, магутны удар па рэжыму, дайце 200 000 еўра, не ведаючы, што шмат на што данацілі і ўжо трошкі зняверыліся ў пэўных ініцыятывах. Таму гэта былі яўныя праколы, як і ягоны выступ, што вось, беларусы, я на вас спадзяваўся, ну, крыўда такая. Палітык не мусіць крыўдыцца на сваю аўдыторыю, на свой электорат. Так, Тое, што ў яго на душы ён павінен хаваць, на то ён і палітык. Але вы ўспрымаеце яго палітыкам, адназначна? Не, я б не назваў яго палітыкам, грамадзянскі актывіст хутчэй.